Польская тэлевізія намінавала нашых каляжанак на пачэсную ўзнагароду «Журналіст года» на найвялікшым прафесійным фестывалі ў Еўропе. Марыя Калеснікава атрымала прэмію імя Вацлава Гаўла ад парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. На нафтане затрымалі інжынера-канструктара Александра Валонкіна. За мяжой сумленных беларусаў узнагароджваюць, а ў Беларусі іх працягваюць караць. А таксама ствараюць праблемы і для суседніх краінаў. Польскія спецслужбы заявілі, што выявілі сувязі асобных нелегальных мігрантаў з ісламскай дзяржавай. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітал Ціўчык. Гэта студыя Белсат. Запрашаю. Нелегитимные власти Беларуси готовят провокацию на границе. И в ближайшее время можно ожидать прорыва как раз-таки с территории Беларуси тысяч мигрантов. Все правозащитники рот закрыли и молчат, за исключением отдельных возгласов против людей этих тоже борются. Им не дают сказать слово ни журналистам, ни правозащитникам. Мы вытрымаем з умовай, што мы будзем моцна ахоўваць нашу мяжу. Сегодня водители одного из хлебозаводов города Минска отказались выезжать на маршруты. И это тоже забастовка. То есть мы понимаем, что уже полыхать начинает абсолютно везде, то есть как на том торфяном болоте. Такая разгортваецца кампанія по рэпрэсіям прафсаюзных актывістаў і людзей з прадпрыемств, якія нешта рабілі дзеля таго, каб пераламіць гэту сітуацыю ў наш бок. Упершыню пабачыў у закратаваным небе вясёлку. Ад палітзняволенага журналіста Дзяніса Івашына прабіліся лісты на волю. І хоць са спазненнем, але ўсё ж такі жонка Вольга атрымала ад нашага калегі вестку неўзабаве пасля паўгоддзя яго зняволення. Ужо зараз з намі на сувязі спадарня Вольга Івашына. Спадарня Вольга, вітаю вас. Добрый вечер. Перадусім, што вядома пра стан Дзяніса? Што з ім адбываецца? Ну, на дадзены момант ён адчувае сябе досыць добра. Яго, праўда, апошнім часам сталі перакідваць з адной камеры ў другую. Не ведаем, з чым гэта звязана. Можа быць, спрабуюць на яго ціснуць, але гэта такі абсалютна не ўздзейнічае на яго, прынамсі. Ён досыць камунікабельны чалавек. Вось так з такой цяжкасцю даходзяць лісты да вас, таксама да маці Дзяніса. А ці ёсць увогуле нейкі жывы кантакт, ці ёсць у вас магчымасць бачыцца з ім на нейкіх сустрэчах спецыяльных, ці можа у адваката прынамсі? Канешне, нас не пускаюць. Спатканні нам не даюць, вось ужо паўгады. Адзінае, хто можа бачыць, гэта адвакат Дзяніса. Але адвакат усё ж такі ходзіць туды адвакат да яго. Канешне. Лісты да вас цяжка даходзяць. Увогуле, ці не ёсць гэта ўвогуле парушэннем права на перапіску з роднымі? Адназначна гэта парушэнне, таму што яны мусяць адпраўляць все лісты, якія ідуць вязню, і ад яго, канешне, нам. Часам бывае такое, што ў лістах ёсць нешта, змяшаецца нешта такое супрацьпраўнае, ці там нейкі таямніцы, ці штосьці яшчэ, тады мусяць паведаміць, прынамсі, вязню, што гэтыя лісты адпаведна да яго не дайшлі, ці ад яго не выпусцілі. Але такога мы не ведаем. Такіх звестак нам не даходзіла. Тут сама па сабе вось гэтая затрымка лістоў больш як на 2 тыдні. Таксама гэта вельмі дзіўна, калі ў тым самым горадзе гэта ўсё знаходзіцца. Спадарня Вольга, хацеў запытаць, ці нешта ўвогуле вядома, якія абвінавачванні высоўваюць супраць Дзяніса. Памятаем, што калі яго затрымоўвалі, то ўсе гэта звязвалі абсалютна з тым, што ён рабіў расследаванні, бо ён следчы журналіст, рабіў расследаванні пра тое, як вось людзі з украінскага беркуту, якія займаліся разгонам Майдану, якіх імаверна шукаюць ва ўкраіне за іхныя крымінальныя злачынствы, за выкананне злачынных загадаў, уладкаваліся сабе спакойненька на працу ў беларускі АМАП і ўжо дзейнічаюць карна супраць беларусаў. Тады спадару Дзянісу сказалі, што вось нібыта гэта умяшанне так званае ў дзейнасць органаў унутраных справаў. Што цяпер? Так, конечно, обвинувачення они придумали самое, что не есть дивное, потому что Денис все свои расследования писал на подставе открытых границ. То бок это некое было такое формальное
парушэнне у іхнім уяўленні, якое яны вырашылі выкарыстаць, каб яго проста за краты пасадзіць. Што яны цяпер прыдумалі, в прынцыпе, розніцы вялікай няма, таму што фантазія ў іх бурная, можна ўсё што заўгодна выдумаць. Мы не ведаем нічога, таму што ніякіх дакументальных пацверджанняў няма. Адвакат, натуральна, знаходзіцца пад падпіскай, нічога не можа сказаць, і, адпаведна, мы нічога не ведаем, а адказаў афіцыйных органы не даюць. Спадарства, толькі нагадаю, што менавіта супраць Дзяніса Івашына высунулі не так даўно нейкае таемнае новае абвінавачванне, пра якое ніхто не ведае. Увогуле гэта татальны абсурд, што палітзняволены журналіст і нават чалавек, якога ведаюць і за мяжою, таксама журналісцкія колы, і нават не ведаюць, у чым яго абвінавачваюць і за што яго так незаконна трымаюць за кратамі. Спадарня Вольга, вось ведаем, што ў Дзяніса яшчэ ў чэрвені паведамлялася пра сардэчны прыступ у яго за кратамі. І тут бы я хацеў зацытаваць адзін з лістоў, ліст, які вы атрымалі, там такія былі словы ад Дзяніса. Працягваю займацца спартовымі практыкаваннямі. Пілігрым мае быць апрыёры ў добрай фізічнай форме. Маральна-баявы стан, які раней перабывае ў стратасферы, скіраваны толькі выключна на перамогу сілаў святла і добра, імкнення прайсці свой шлях да цябе. Усе гэтыя чыннікі непасрэдным чынам уплываюць на фармаванне майго псіхічнага стану, які вызначаюць узнёслая матывацыя і бязмежнае натхнення. Ваш муж вельмі моцны чалавек, калі ў такіх нялюдскіх умовах задумаецца менавіта пра такое душэўнае вераць у перамогу добра. Канешне, ён вельмі моцны. Таксама дазвольце, спадарства, бо гэта сапраўды тое, што расчульвае яшчэ адзін фрагмент, які ўжо дайшоў да спадарні Людмілы Івашынай, маці Дзяніса, віншавання з 8 верасня, днём беларускай вайсковай славы. Рыцарская слава, гонар і годнасць нашых гераічных продкаў натхняюць і ўзмацняюць веру ў безумоўную і канчатковую перамогу нашага народу над сіламі панурасці, зняверання, здранцвення, хлусні, абыякавасці, чалавечай падступнасці. Колькі б не спатравілася часу, але справядлівасць і праўда запануюць у нашым краі. Пра мінулы час толькі набліжае гэта, як і ўз'яднанне нашай сям'і, якое ў любым разе адбудзецца неўзабаве. Спадарня Вольга, вось словы, якія ўражваюць, чалавек сядзіць за кратамі, чулі мы пра жахлівы стан здароўя раней, прынамсі, якія былі весткі. Адкуль сіла у вашага мужа? Напэўна, ад веры моцнай у перамогу, у тое, што за ім праўда, справядлівасць. Ён проста вельмі моцны, і гэта адчувальна проста ў кожным лісце. Нязлобны чалавек, але бачым, як таксама ў нейкай ступені так вось тупа у двукосцях нязломна спрабуюць увесь час яго так у нейкай ступені нават і зламаць, таму што нават так вось ціснуць, трымаюць за кратамі. Хацеў вас запытацца, ці ў вас былі нейкія, можа, размовы з супрацоўнікамі, якія адказныя за яго затрыманне, за яго ўтрыманне? Што яны ўвогуле гавораць? Апроч хлусні, ад іх мала што чула. Самае першае, што мне сказалі, што ніхто яго за кратамі трымаць не будзе. Аднак ужо 7-й месяц практычна скончыўся. А ён все яшчэ за кратамі. Вы таксама ведаю, што змагаецеся за правы свайго мужа нават у такіх цяжкіх умовах і таксама пішаце скаргі пастаянна ў пракуратуру. Вось што яны там адказваюць у гэтых сваіх адпісках? Яны цікава, ці іх увогуле сумленне неяк закранаецца, што яны такога чалавека трымаюць за кратамі? Мне пра іхняе сумленне складана штосьці разважаць. Паводле адпісак, то, напэўна, не. Яны лічаць, што все нормально. Спадарня Вольга, больш за паўгода ваш муж у зняволенні. Вельмі цяжкі час таксама для вас. Ці вы адчулі нейкую падтрымку ад грамадства, ад беларусаў неабыякавых? Ці адчуваеце гэта? Безумоўна, штодня і шмат новых людзей даведваюцца пра мяне і спрабуюць звязацца з намі, неяк там прапануюць дапамогу. Проста салідарнасць неймаверная. За гэта вялікі дзякуй всім. Вам таксама дзякую за вытрымку, за інфармаванне, за тое, што ўвесь час паведамляеце, што адбываецца са спадаром Дзянісам. Зычым вам моцы, здароўя, беражыце сябе для яго таксама, як мага хутчэйшага вызвалення для яго і ўсіх незаконна ўвязненых у Беларусі. Спадарня Вольга Івашына, жонка Дзяніса Івашына, палітзняволенага журналіста, была маім спадарства госцем.
Між тым, спадарства, працягваем інфармаваць вас пра тое, ўсё бясчынства, бязладдзе, якое робіцца ў нашай краіне, раскрытыкавала правядзенне леташняга параду на 9 траўня, за што страціла працу. Удзельнічала ў выбарчай кампаніі і пратэстах разам з сябрам Сергеем. Рабіла бранзалеткі і сцягі для супольнасцяў, раёнаў і для прадпрыемстваў. Здалі яе, як кажа, на менскім трактарным. Юлія і Сергей, палітычныя ўцекачы з прытулкам у Польшчы. Змаганне працягваюць ужо адтуль. Наверное, мой первый митинг был 18 июня, когда забрали Виктора Бабарика. И потом я все более и более активно стала включаться в политическую деятельность, гражданские активности, создала Телеграм-двора, чат двора. Также я занималась браслетами перемен. Браслеты перемен, я их придумала, когда объединили штабы Тихановской, Бабарика и Цепкала. До выборов по себестоимости я продавала браслеты тогда. Белые, вот именно с такими символами штаба, около 2500 браслетов разошлось до выборов. Вот. Параллельно, конечно, мы принимали участие во всяких мероприятиях, посвященных там, задержаниям и так далее, и так далее. Вот. Ну и, естественно, 9 числа в том числе. 9, 10, 11, 12 во все эти дни мы были на улице, и, наверное, после этих событий жизнь вообще поменялась. Муж включил перемен возле автозаков. Это было именно когда Виктора Бабарика задержали. В город начали выходить люди. Ну и получается уже на разъезде, когда мы разъезжались, там возле стадиона «Динамо» в Минске были выстроены ОМОНовцы. И, проезжая мимо, я просто решил, у меня играла песня «Перемен». Я подъехал к ним, включил музыку. Ну и как бы сколько там, от них потом отъехал перекрестка 2, и вот уже нас тормознули сотрудники ГАИ. Ну и как бы выписали штраф. Потом начались воскресные марши, женские марши. Понятно, что во всех в них я принимала участие вообще во всех. Наверное, ни одного не пропустила воскресного, так точно. Да, ну на одном из маршей, получается, когда мы ехали 8 ноября, мы пытались найти участников марша. Нас остановил ГАИ, стрела, белая машина такая, тонированная. Вот, ну, да, сотрудники «Стрелы», и, собственно, Сережу задержали. Довели нас до ближайшего поста, ГАИ. Ну и там все, там уже начался цирк. Как бы гаишники начали менять, сразу начали выписывать протоколы на все, что только можно. Там и зашторки, и техосмотры, понятно. Техосмотр я принципиально не проходил, так как дорожный сбор я не платил и платить не собирался. Меня завезли в ЦИП, потом на следующий день суд, судья Шабуня, 10 суток неповиновения, все. Поехал я после этого на Жодино. В Жодино, конечно, были условия не очень хорошие. Камера на 12 человек, у нас там было 24. Ложцы вообще активный район, вот, и я с ребятами постоянно придумывали, что такое новенькое привезти и так далее, и так далее. Вот, посещала другие тоже районы, ну, в общем-то, я опять занялась браслетами, но на тот момент уже были созданы флаги районов, и я занималась распространением браслетов с флагами районов. У меня больше 99 разных дизайнов, в том числе многие я придумывала сама. Вот, когда в Беларуси стало опасно носить бело-красно-белую одежду и вообще такое сочетание, я придумала вот такие голубые браслеты, вот такого вот плана. Ну и вот такой интересный, он с черной полосой посередине, но на ней написано «Червоно». После моего первого задержания я вышла, у меня был еще один суд уже по браслетам экономический, но дело в том, что у меня в протоколе была обнаружена фальшивая подпись одного из сотрудников, кто-то подделал.
мою подпись в описи. И, соответственно, не знаю, на чем основывался судья, но мне выписали довольно маленький штраф, 5 базовых. У нас был обыск. Обыск был такой, так как мы долго не открывали двери, они психанули и просто вываливали вообще все, все, что было. Мы сели в машину и поехали в КГБ на Козлову. Там нас завели в разные кабинеты, и у него был отдельный допрос, у меня был отдельный допрос. Потом я сидела в ЦИП, и в конце, перед самым выходом, меня перевели в Барановичи. Я вышла я с ковидом тоже, уже второй раз. Вот, уже заразила на этот раз я его. Мы переболели и, в общем-то, приняли решение уезжать. Вот, и вот такой у нас есть красивый флаг. Тым часам у Беларусі мае запрацаваць пенсійнае страхаванне з 1 кастрычніка 2022 года. Пры гэтым дзейная пенсійная сістэма захаваецца. Паводле кіраўніцы Міністэрства працы і сацыяльнай абароны Ірыны Касцевіч, пенсійная страхоўка мае заахвоціць людзей самастойна больш адкладваць грошы з заробку цяпер, каб атрымаць вышэйшую пенсію ў будучыні. Што гэта за прапанова, ўжо зараз разбяремся з адмыслоўцай у пенсійнай і бюджэтнай рэформах каманды Святланы Ціханаўскай, спадарняй Ірыны Сазановіч. Спадарня Ірына, добрый вечар. Добрый вечер. Ну вось тое, што прапаноўваюць у гэтым міністэрстве працы і так званай сацыяльнай абароны, гэта да таго узносу ў 1%, які цяпер ёсць на пенсію, што кожны работнік будзе мець магчымасць яшчэ дадаткова са свайго заробку рабіць узнос ад 1% да 10%. І таксама адпаведна да гэтага зносу працадаўца зноў-такі будзе таксама пэўныя адсоткі адлічваць на пенсію свайму працаўніку. І пры гэтым абяцаюць, што вось працадаўцы не пацерпяць, бо змогуць гэтыя адсоткі вылічыць з тых выплатаў на фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Хацеў запытацца, як вы ставіцеся да гэтага ўсяго? Но тут важно сказать, что да, 1% отчисляет работник, но еще нужно не забывать, что 28% отчисляет работодатель. То есть суммарно отчисляется 29% от зарплаты на пенсию, что, в общем-то, по даже международным меркам это высокий очень процент. Но из-за того, что система распределительная и, соответственно, эти деньги никак не растут, а просто перераспределяются между текущими пенсионерами, естественно, пенсии у нас получаются невысокие. Ну и к этому добавить, что многие люди получают зарплаты в конвертах. Естественно, это вот сумма, которая поступает в фонд соцзащиты населения, ее недостаточно даже для того, чтобы сегодняшние пенсии выплачивать. Наверное, осознавая эту проблему, Минтруда решил ее таким образом решить, чтобы предложить вот эту добровольную накопительную систему. И, в общем-то, накопительная система пенсионная, эта практика очень широко распространяется в развитых странах. И, в общем-то, я могу со своего опыта рассказать. Вот я в Канаде более 5 лет проработала на пенсионный фонд Квебека, Квебекская пенсионная система. Вот. И там действительно накопительная система. И работает она очень эффективно, потому что эти деньги очень эффективно инвестируются. И у всех пенсионеров Квебека есть полная уверенность в том, что когда они выйдут на пенсию, они получат свою хорошую пенсию. Вот. А белорусская вот эта накопительная система, она, наверное, только по виду похожа на то, что делается в западных странах, но по сути она все равно совершенно не дотягивает до того уровня, который уже существует в развитых странах, потому что в первую очередь у нас в стране нет доверия к государству, да, то есть чтобы люди добровольно захотели отчислять какой-то процент от своей зарплаты, они в первую очередь должны верить, что их государство не обманет и что государство сможет их эти деньги приумножить лучше, чем они смогут сделать это сами. Ну, естественно, что, к сожалению, особенно в последнее время этого доверия становится все меньше. У кого-то оно уже, наверное, где-то в минусовых значениях, потому что есть полная уверенность в том, что вместо того, чтобы позаботиться о людях, государство скорее может эти деньги прикарманить себе, потому что нет никакой независимости пенсионной системы, то есть нет уверенности у граждан, что вот эта пенсионная система, она будет абсолютно независима от других государственных финансов, и что в случае необходимости режим Лукашенко не решит залезть туда для того, чтобы какие-то свои сиюминутные вопросы решить. Вот. Второй, то есть как бы отсутствие доверия, наверное, самый главный фактор, почему у этой вот добровольной накопительной системы
ну, очень мало перспектив. Второе – это то, что отчисление будет делаться в национальной валюте, в белорусских рублях, и, ну, белорусы все знают, насколько это рискованно. То есть хотелось бы, конечно, чтобы валюта была стабильна, чтобы была уверенность, что белорусский рубль сегодня, белорусский рубль через 20 лет это будут близкие по ценности значения, но, к сожалению, наш опыт девальвации и то, что было в 90-х годах, нам подсказывает, что все может быть совершенно не так, и, соответственно, что ваши пенсионные накопления в белорусских рублях, они могут в один прекрасный день там уменьшиться в 3 раза, как это было уже неоднократно ну, в истории современной Беларуси. Вот. Ну и нету понимания, как эти деньги будут инвестироваться. То есть если компетенции у той же Стравиты, страховой компании, которая будет администрировать этот пенсионный фонд, насколько у нее есть компетенции, чтобы инвестировать эти деньги на фондовом рынке, который в Беларуси не развит. Да, пускай это будет международный фондовый рынок, насколько они смогут умело инвестировать так, чтобы всегда опережать инфляцию, чтобы эти деньги росли темпом большим, чем растет инфляция. Это могут быть вложения в какой-то реальный сектор экономики. Опять же, где уверенность, что Стравита не решит эти деньги инвестировать на поддержку там, убыточных белорусских предприятий. То есть такой уверенности ни у кого нету. Вот. Ну и, наверное, не менее важный фактор в том числе – это то, что у большинства белорусов довольно небольшие зарплаты, которых едва хватает на закрытие текущих потребностей, таких как питание, коммуналка, какие-то ежедневные расходы. Естественно, что в ситуации, когда у тебя есть выбор отложить немного денег на пенсию, которая будет через 20-30 лет, или потратить эти деньги на еду сегодня, которая тебе намного более необходима, ну, у большинства белорусов этот выбор решается очень легко. Спадарня Ірына, ну вось сапраўды з таго, што вы сказалі і акрэслілі таксама дзейную сітуацыю сістэму Беларусі, адкладай, не адкладай, але канкрэтна пенсія, якая сёння плоціцца, гэта ўсё ж такі залежыць ад агульнага стану эканомікі беларускай. І пытанне, якое таксама ўзнікае ў людзей, калі цяпер агульны стан беларускай эканомікі неведама, якія будуць перспектывы, то навошта ўвогуле анансавалі такі механізм, каб яшчэ да гэтай пенсіі, якая з дзяржавы будзе плаціцца, каб яшчэ чалавек, акрамя тых узносаў, яшчэ дадаткова сабе нешта з заробкаў адкладаў? Ну, возможно, это делается для того, чтобы показать, что вот смотрите, мы делаем так, как делают развитые страны, мы тоже прогрессивные. Вполне возможно, что на каких-то государственных предприятиях это станет добровольно-принудительной практикой. Опять же, так как это уже объявлено, что есть такая возможность. В какой-то момент, ну, допустим, через год действия такой системы в руководстве потребуют, покажите ваши показатели, сколько людей начали пользоваться этой системой. Ну и, соответственно, что обычных людей, которые работают на частные компании, будет сложно заставить делать эти отчисления, а на госпредприятиях у них механизмов воздействия на людей гораздо больше, вполне возможно, что их будут заставлять. Ну и третий вариант, почему они это сейчас делают, это в том числе дать понять людям, что как бы денег не хватает, ежегодно есть дефицит в фонде соцзащиты населения, это значит, что те деньги, которые собираются с работающих людей, распределяются пенсионерам, их не хватает на сегодняшний день, и нужно ежегодно докладывать определенные суммы. Вот. И, возможно, такой посыл населению, что ребята, держитесь, будет сложно, поэтому начинайте уже самостоятельно как-то себя откладывать на пенсию. Вот. И тут, наверное, можно дать совет, что не всегда необходимо участие государства для того, чтобы себе откладывать на пенсию. Это можно делать и самостоятельно. И зачастую, я думаю, большинство белорусов выберут именно такой вариант, потому что доверия государству нету. Лучше самостоятельно либо инвестировать во что-то, либо просто банально там в долларах откладывать себе какие-то сбережения или вложить в какую-то недвижимость. То есть варианты есть, как это делать, и я думаю, что у большинства белорусов именно такой подход будет. Спадарня Ірына, але вось гэтая прывязка да дзяржавы, яна ў значнай ступені таксама ідэалагічна выкарыстоўвалася. Памятаем, гэта міф, які быў чутны на Беларусі, што вось там Лукашенко плаціць пенсіі, не будзе Лукашэнкі, не будзе пенсіі, і всялякія іншыя такія абсурды. А тут усё ж такі бачым, як гэтая ўся машына, і нават ідэалагічная зараз разварочваецца, што людзі самі сабе забяспечце гэту пенсію. Спадарня Ірына, вось вы працуеце ў паспяховай заходняй краіне, у Канадзе. Менавіта працуеце ў гэтай сферы пенсійнага забеспячэння. Якая ваша візія для будучай Беларусі? Што мы можам пераняць на захадзе? Можа, якіх памылак можна ўнікнуць?
Ну, сама идея вот этих вот накоплений на пенсию, она, конечно, классная. И во всех развитых странах, в принципе, уже с 20-30 лет молодежь начинает думать о том, как они будут жить на пенсии. Но это в том числе потому, что пенсионеры здесь живут хорошо и красиво, и всем тоже так хочется жить. Да? Пенсия – это время, когда у тебя много… Это как бы такой период твоей жизни, когда у тебя много времени, ты можешь путешествовать, можешь посвятить себя хобби. То есть такой интересный этап жизненный. И даже бывает такое, что многие люди, они как-то вот настолько ждут этой пенсии, что кажется удивительно, как бы, что человек там в 30-40 лет, он просто мечтает поскорее выйти на пенсию, чтобы заниматься тем, что ему нравится. Вот. И как бы здесь к этому комплексно очень подходят, да, то есть есть и государственная пенсия, есть пенсия от работодателя, есть специальные сберегательные счета, куда можно откладывать деньги, тем самым экономить на налогах в сегодняшний день. Вот. И, наверное, что можно позаимствовать, это в первую очередь то, как они инвестируют эти деньги. То есть вот я, работая на этот пенсионный фонд, я вижу, как это инвестируется. То есть Квебекский пенсионный фонд, в Квебеке население 8,5 миллионов человек, то есть, в принципе, сопоставимо с населением Беларуси. И на сегодняшний день в этом пенсионном фонде уже более 300 миллиардов долларов активов. Это американских долларов, более 300 миллиардов. И, естественно, у квебекских пенсионеров, они понимают, что их ждет хорошая пенсия, потому что они видят, что это очень солидный фонд, который стоит хорошо на ногах, который инвестирует. Причем у них основная задача – получение максимального процента прибыли. И нету такого, что вы должны инвестировать только в Квебеке или вы должны инвестировать только в Канаде. Этот фонд инвестирует по всему миру. То есть есть проекты, которые и в Китае, и в Бразилии, в США очень много проектов. То есть пенсионный фонд – это такой институциональный инвестор, который может себе позволить покупать очень крупные объекты, которые недоступны там, более мелким, например, фондам. И вот как пример могу вам сказать, что вот у этого Квебекского пенсионного фонда они купили там целый квартал в Нью-Йорке зданий многоквартирных, и они сдают эти квартиры, соответственно, в аренду нью-йоркцам. У них есть там логистические, инфраструктурные проекты, которые они покупают в Индии и в Китае. То есть фонд, он обладает именно вот этой компетенцией в сфере инвестиций, и основная задача, причем даже вот президент компании постоянно, когда там у нас раз в месяц или раз в несколько месяцев есть какой-то такой звонок, на котором присутствует вся компания, она каждый раз нам напоминает, что мы работаем на благо пенсионеров Квебека. Это тоже очень важная часть культуры внутренней, то есть все, кто работает в этом фонде, они понимают, самое главное, это мы должны заработать хорошие пенсии для вот этих вот пенсионеров Квебека. И, наверное, в Беларуси пока что до такой культуры, чтобы, например, Стравита собрала своих работников и сказала: ребята, мы работаем на благо белорусов, давайте постараемся сделать так, чтобы они заработали как можно больше денег, и чтобы у них была отличная пенсия. Это, наверное, пока еще, сложно себе представить. Але спадзяёмся на лепшае, спадзяёмся таксама на тое, што беларусы, якія мелі досвед таксама за мяжой, бачылі гэтыя бліскучыя, па сутнасці вельмі такія цікавыя, нестандартныя рашэнні, будуць мець магчымасць рэалізаваць іх у нашай краіне. Гаспадарня Ірына, дзякую вам вялікі за гэтую пазнавальную размову. Гаспадарня Ірына Сазанович, адмыслоўца ў пенсійных рэформах, менавіта ў штабе Святланы Ціхановскай. Спадарства, думаць пра будучыню неабходна, але прапанаваны міністэрствам працы механізм гэта думкі функцыянальнай улады пра свой сённяшні дзень. Так лічыць старшыня Беларускага рэспубліканскага саюзу пенсіянераў нашае пакаленне спадарня Таццяна Зялко. Вот смотрите, эти же деньги, если я собираю, вот мы с вами откладываем себе на пенсию. Пусть даже производство откладывает нам на пенсию. Их же надо куда-то вложить, чтобы они заработали. Они должны дать 200-300% за это время дохода. Да, они должны быть доходные деньги, поэтому, чтобы потом выплатить достойную пенсию человеку. А у нас что? А у нас проходит 5-10 лет, у нас идет инфляция, у нас снимают нули, мы за 20 лет 9 нулей сняли, вы 25 лет. Вы простите меня, а кто же их добавил? Вот у меня, например, мама моя еще покойница, детей страховала на свадьбу на 18 лет, так мы же за эти деньги потом и хлеба не купили. Так вот то же самое ждет и сегодняшний вот этот вот бонус так называемый.
Потому как вложить эти деньги, чтобы нам дали такой процент, некуда. Иностранные такие же вот фонды мы не хотим сюда впускать, хотя они должны прийти со своим капиталами, это уже бонус для страны, для пенсионеров и для тех же правителей. Но нет, мы же тут вот сами умные. Вот возьмите австрийский фонд, немецкий, американский, они 200 лет работают. Я изучала этот вопрос тоже, потому как мы тоже думали, как это можно реформировать. На сегодняшний день, что мы можем с этой пенсией сделать, чтобы люди не влачили жалкое существование. Но ведь у нас же не получается, мы же хотим, чтобы нам только хлопали, и жили на копейки, понимаете? Вот у нас война была. Война, кстати, была, наверное, во всем мире, но люди живут, а мы существуем и плетемся где-нибудь там далеко сзади. І да іншых тэмаў. Абмяркоўваў у тэлеграм-чаце з прыяцелямі магчымасць шпацыраваць у месцах правядзення акцыяў і атрымаў 4 гады пазбаўлення волі. Наш наступны ролик кампаніі «Жыве» пра палітвязня, студэнта Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэту Мікіту Літвіненку. Спадзяюся, што сапраўды зусім неўзабаве чорнае зменіцца белым, і мы ўздыхнём поўнымі грудзьмі. Кніга пра векапомныя падзеі, якія маюць уплыў на наша жыццё дагэтуль. У серыі бібліятэкі свабоды з'явілася яшчэ адно выданне аўтарства Сергея Навумчыка, 96. Кніга завяршае аўтарскі цыкл найноўшай гісторыі Беларусі. Перад гэтым былі выданні, прысвечаныя пераломным гадам з 1991 па 1995. І ўжо зараз з намі на сувязі дэпутат незалежнасці Сергей Навумчык. Спадар Сергей, добрый вечар. Добрый вечер. Перадусім віншую вас з выданнем гэтай кнігі і хацелася запытацца, чулі мы пра завяршэнне цыклу. Чаму менавіта 96 год гэта вось такое завяршэнне пэўнай эпохі? Я адразу тут удакладню, што гэта храналагічнае завяршэнне храналогіі. Вось у тым сэнсе, што пасля 96-го, ўжо 97-го, 98-го году я пісаць не буду. А цикл пакуль што пачынаецца з 91-го, і я думаю, што, калі, як кажуць, Бог дасць здароўя, сілаў і спрыяльных абставінаў, я напишу яшчэ пра адзін год. Вельмі важны год у нашай гісторыі, это 90-й год, калі якраз пачаў працу Верховны Савет 12 склікання, калі была прынятая дэкларацыя аб суверэнітэце, якая потым праз год атрымала статус канстытуцыйнай сілы і фактычна была абвяшчэннем незалежнасці. Але вось так, 96-й, ён быў чаму апошні? Таму што, скажам, гэта апошні год для мяне на Беларусі. І тут вельмі шмат сказана пра гэтую падзею, якую зацікае фактычна мой лёс і лёс Пазняка. Зінона Пазняка пераламіла. Гэта наша эміграцыя. Там я пішу просто распавядаю пра некаторыя факты, якія дагэтуль, так сказать, мы лічылі, не то, што яны не былі цікавыя грамадству, але ўсё ж такі пра іх не гаварылі. Там уже пра іх сказана. Спадар Сергей, бачу вось на вашым фоне гэта фота акурат з Менскай вясны 1996 году. Першыя настолькі масавыя пратэсты супраць улады Лукашэнкі, якія прайшлі ў нашай краіне, былі справакаваны акурат тым, што ён пачаў сваю эпапею аб так званай інтэграцыі Расіі з Беларуссю. Таксама ў 96 годзе менавіта быў канфлікт паміж парламентам і тады яшчэ прэзідэнтам Лукашэнкам, і тады была рэальная магчымасць аб'явіць імпічмент. Вось здаецца, што глядзіш на падзеі таго года і адчуваеш нейкую цыклічнасць, што ўсе наступныя вось гэтыя больш як 2 дзесяцігоддзі гэта ў нейкай ступені паўтор тых падзеяў.
Так, я з вами згаджуся, і ў значнай ступені гэта паўтор таму, што мы не зрабілі належных высноў з гэтых урокаў, якія нам дае гісторыя. Сапраўды, вось на маім фоне вы бачылі фотаздымак якраз таго першага мітынга 24 сакавіка 96 года, потым яшчэ былі іншыя масавыя акцыі, так званая Менская вясна, якая спыніла, па сутнасці спыніла аншлюз, вось канчатковае паглынанне Расіі Беларусі, бо народ пабачыў, што, прабачце, свет пабачыў, што беларускі народ не здаецца. І вот гэта было вельмі важна. Нават тое, што там выйшло 50 тысяч это нават не весь Мінск, але вот для Захада гэта было вельмі важна. І, конечно, былі прыклады такой, ахвярнасці. Я прыгадываю галадоўку Вячеслава Сівчыка і Юрася Хадыкі у гэтай кнізе. Прыгадываюць гэтыя брутальныя разгоны, брутальнае збіццё, калі просто сотні людзей былі збітыя. Вот не з 20-го года, не з 2020 года гэта пачалося значна раней. І гэта, разумееце, пратэст быў. Калі народ выходзіць на плошчы, то голас гэтага народа чуецца. А другі урок, вот вы яго прыгадалі, гэта вось, канешне, падпісанне гэтага пагаднення паміж Верховным Саветам и Лукашенко при удзеле так званого московского десанта. Это осень 96 года, калі депутаты уже 13-е скликание собрали належную колькость подписов за импичмент Лукашенко. Фактично Лукашенко одной ногой стоял в импичменте. Я памятаю настрои, хоть я уже с поздняком был в эмиграции, я говорил с людьми в Витебску, в Менску по телефоне, все решили, что, видать, все, и он, так сказать, уже завяз. И тут раптом приезжает московский десант, яны садятся за стол перамоваў, Шарэцкі сядае за стол перамоваў, Цікіне, старшыня Конституцыйнага суда, што ён ні ў якім разе не мусіў рабіць, чаго ён туды папёрся, гэта не яго абсалютна, так сказать, функцыя, он павінен быць, як кажуць, над схваткай. Тем не менш, он пайшоў, яны падпісалі такое замирительное пагадненне, а літаральна на наступны дзень Лукашенко все гэта перакрыжаваў, правёўся весь гэты рэферэндум і распусціў Верховны Савет. І ў прынцыпе, што казаць пра Лукашенко, тут ужо, так сказаць, ад яго нічога іншага можна было не чакаць, але вот тады Кремль Москва уратавала Лукашенко от импичмента. И ведаеце, что вот літаральна, калі мы поглядзім на падзеі леташнія, то вот такая ситуация, правда, с іншымі персонажами, с іншымі дзеючымі асобамі, может быть, больш, нават не может быть, а дакладна ў больш драматычнай форме, нават трагічнай форме былі, бо былі чалавечыя ахвяры. Таксама Москва, Кремль, Путин у дадзеным выпадку не Ельцин выратаваў Лукашенко. Калі Путин не падтрымаў Лукашенко, яшчэ зусім невядома, як павялі б себе беларускія сілавікі. Таму вот гісторыя так часам нам дае такія урокі, просто нават дае такія моцныя сігналы, вот бярыце, вучыцеся, рабіце высновы. Вот неяк мы не хочам рабіць гэтыя высновы. Спадар Сергей, так, сапраўды, Лукашенко тады просто наўпрост падмануў, парушыў свае ж дамоўленасці, а Москва яго гэтым падтрымала, і менавіта яна паспрыяла узурпацыі канчатковай улады. Тады ў нашай краіне выбудавалася вось гэта прэзідэнцкая вертыкаль лукашэнкаўская, якая аж дагэтуль усё яшчэ кіруе на нашай зямлі. Але ўсё ж такі вось пытанне, якім можна задацца, а як так? Усё ж такі тады быў, так, Лукашенко быў прэзідэнтам, але быў і старшыня Верховнага Савету, быў і старшыня Канстытуцыйнага суда, былі нейкія іншыя таксама органы, якія мелі ў падпарадкаванні сваіх людзей. Чаму яны тады не змаглі спыніць гэта ўсё беззаконне? У іх што, была скаваная воля? Вось у Лукашэнкі воля не была скаваная, падмануў, што хацеў, то рабіў, а вось апаненты, якія займалі пасады. Я глыбока перакананы, вот у той момант, тады у 96-м годзе, калі б усе яны, я маю на увазе апаненты Лукашэнкі, якія былі на чале Верховнага Савета, на чале Конституцыйнага суду, я маю на увазе Цікіне, каб яны дзейнічалі строга по Конституцыі, вот таго, што здарылася б, не было. По Конституцыі Верховный Совет мусіў прызначыць імпічмент, дакладней Конституцыйны суд мусіў взяць да разгляду гэты
гэтае пытанне пра парушэнне. Лукашенко тады ўжо парушыў на той момант штосьці каля 30 з нечым законаў і палажэнняў Канстытуцыі. Вось Канстытуцыйны суд мусіў взяць да разгляду пытанне пра імпічмент і вынесці вердыкт пра парушэнне Лукашенкам законаў. А Канстытуцыйны суд, дакладней старшыня яго, гэтага не зрабіў. Ён, наадварот, панёс подпісы дэпутатаў, якія выступілі супраць Лукашэнкі, падпісаліся за імпічмент у адміністрацыю прэзідэнта, і потым пачаўся шалёны ціск на гэтых дэпутатаў, проста пачаўся абсалютны шантаж. Многіх чыста шантажавалі не проста месцам працы, а здароўем іх блізкіх. Мне вось сёння в Фейсбуку напісалі, што да аднаго дэпутата прыйшлі, там падлавілі ў пад'ездзе двое нейкіх жлабоў і сказалі, што калі ты будзеш далей, так сказаць, не прагаласуеш як трэба, то глядзі з тваёй радной, з внучкай можа здарыцца нешчасны выпадак. І такіх проста прыкладаў былі, ведаеце, дзесяткі. І нарэшце ціхіня сеў за стол перамоваў з Лукашэнкам. Навошта ты туды сеў? Хто цябе туды цягнуў? Это не твоя функцыя. Твоя функцыя сабраць Канстытуцыйны суд і вынесці вердыкт. Ён гэтага па Канстытуцыі не зрабіў. І вось таму і адбылося тое, што адбылося. А тады, я ў кнізе прывожу канкрэтныя, так сказаць, цытаты, а тады былі людзі ў пагонах і з вялікімі пагонамі, якія гаварылі старшыні Вярхоўнага Савета Шарэцкаму, што калі Вярхоўны Савет прыме рашэнне пра імпічмент, мы вам Лукашэнку даставім у цэпах. Яны сказалі не ў кайданках, а в цепях. І гэта былі людзі з вялікімі пагонамі. І сапраўды гэта тады это можна было б зрабіць, калі б, падкрэсліваю, тыя асобы, дзяржаўныя асобы, якія былі надзеленыя Канстытуцыі, былі надзеленыя ўладай, дзейнічалі выключна па Канстытуцыі. Спадар Сергей, дзякую вам вялікі яшчэ раз вось за гэты каментар пра вашу кнігу 96. Спадар Сергей Навумчык, дэпутат незалежнасці, быў маім спадарства госцем, гаварылі пра новае выданне гістарычнае, пра векапомны 1996 год, у нейкай ступені, у значнай ступені пераломны год да ўсталявання дыктатуры ў Беларусі. А мы пераносімся спадарства ў Варшаву. Тут над Віслай залунаў 7-метровы бел-чырвона-белы сцяг. Група беларусаў, якая цягам мінулых тыдняў удзельнічала ў дабрачыннай акцыі па прыборцы пляжаў ракі ад смецця, паднялася ў неба на паветраным шары. Палёт стаў адмысловым падарункам нашым суайчыннікам ад мэрыі польскай сталіцы. Бел-чырвона-белы палёт над варшаўскім небам у матэрыяле без каментара. Живем! Загадаў адкрыць калідор на захад для нелегальных мігрантаў з Афрыкі і Сярэдняй Азіі, а цяпер паведамляе пра гуманітарную катастрофу на заходняй мяжы Беларусі і заклікае міжнародную супольнасць звярнуць увагу на сітуацыю. Лукашенка правёў нараду, у якой зноў перавярнуў усе факты дагары нагамі. Это же не дело, что люди страдают там. Ну да, одели, накормили их, дрова отвезли им туда. Палатки какие-то передали. Но зимой они же замерзнут. Это же люди, пришедшие за 1000 километров с юга. Короче, гуманитарная катастрофа на границе. Ввели чрезвычайное положение, соседи никого туда не пускают, чтобы никто не знал, как там умирают люди. И посмотрите, все правозащитники рот закрыли и молчат, за исключением отдельных возгласов против людей, этих тоже борются. Им не дают сказать слова, ни журналистам, ни правозащитникам.
Только со стороны Беларуси они могут проникнуть к этим мигрантам и посмотреть, как они там на линии границы существуют. Никакого осуждения со стороны международных правозащитных институтов не последовало. Помощь беженцам, застрявшим на границе, надо оказывать. Обязательно надо это делать, Анатолий Петрович. Куда нам деваться? Ну куда нам деваться, если там женщины и дети умирают? Идет давление со стороны Польши прежде всего. Ясно, что такое Польша в Евросоюзе. Под зонтиком американцев находится, они проблем Евросоюзу доставляют не меньше, чем нам, руководство Польши. И они давят на Европейский Союз, заявляя о том, что мы вот выстраиваем какую-то гибридную атаку против Европейского Союза. Ужо зараз з намі на сувязі спадар Александр Класкоўскі, палітычны глядальнік. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Александр, а ці ёсць нейкія прычыны, каб увогуле патлумачыць, ну вось чулі мы Лукашэнку, бачылі, як ён выглядае, нават ёрзаў на крэсле сваім, адкуль гэтая нервовасць? Ну, вось гэтых пасажаў, якія мы цяпер з вами слухали, я вылучыў ключавую фразу «Куды нам падзецца?». Гэта паказальна, што такі матыў загучаў. На мой погляд, беларускія ўлады вось нарэшце сталі адчуваць, што гэты мігранцкі крызіс становіцца галаўным болем і для іх саміх. На пачатку ў Мінску, відаць, спадзяваліся, што вось гэтая гнілая, як яны кажуць, Еўропа, яна не выявіць дастатковай цвёрдасці, што яна захлынецца ад гэтых мігрантаў, запросіць літасці і сядзе за стол перамоваў на умовах Мінска. Але вось мы ўбачылі, што палякі, літоўцы, латышы выявілі пэўную жорсткасць. Ну, беларуская прапаганда гэта ўсяляк выкарыстоўвае, кажа, што там фашысты, не людзі, што там збіваюць і забіваюць людзей, але факт той, што сапраўды пачалі гэтых людзей заварочваць, і цяпер ужо, напэўна, іх становіцца ўсё болей у Беларусі, таму што з аднаго боку суседзі вяртаюць, з іншага боку, напэўна, працягваецца па інерцыі вось гэты наплыў з краінаў тых самых вось праблемных, назовем іх так, дзе ідуць войны і адкуль людзі хочуць, шукаючы лепшай долі, трапіць у Еўразвяз. Карацей, цяпер, відаць, усё болей гэтых вось людзей, а гэта ж краіны, дзе ідуць войны, адпаведна, і частка гэтых людзей мае і баявы досвед, і ведае, як са зброяй абыходзіцца, а можа і мае нейкія сапраўды тэрарыстычныя намеры. Дык вось, чым болей іх будзе акумулявацца ў Беларусі, тым болей праблемаў для беларускага боку. Тут гуманістычныя такія гучаць ноткі, але гэта, так бы мовіць, змушаны гуманізм. Я думаю, што насамрэч цяпер чухаюць патыліцу вось беларускія стратэгіі, думаюць, як выблытацца з гэтай сітуацыі. Згадалі вы, што сапраўды сярод людзей могуць быць і тыя, хто абазнаны са зброяй, і сёння такое вельмі неспакойнае паведамленне было ад прэс-сакратара польскіх спецслужбаў, які заявіў пра тое, што некаторых нелегальных мігрантаў падазраюць у сувязях з ісламскай дзяржавай, гэтак званай. З іншага боку, прызначаны на пасаду гэтага вось дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі Александр Вальфовіч кажа, што 8,5 тысячаў еўрапейцы хочуць нам прыгнаць у Беларусь мігрантаў нелегальных, але яны хочуць як бы перамаўляцца з еўрапейцамі, але гэта еўрапейцы павінны першыя сесці за стол перамоваў. Ну так, сапраўды, вось за ўсімі гэтымі абвінавачваннямі з вуснаў беларускага кіраўніцтва, за ўсімі гэтымі камянямі, што ляцяць у гарод еўразвязу, можна ўбачыць і пэўнае такое падвышэнне ставак з тым разлікам, што Еўропа ўсё ж такі сапраўды сядзе за стол перамоваў. І натуральна, што еўрапейцы таксама заклапочаны гэтым пытаннем, ужо і не толькі Польшча ці Літва, а і Нямецчына заклапочана, таму што вось апошнія паведамленні сведчаць, што ўжо і там перапаўняюцца лагеры бежанцаў, бо натуральна ідуць яны у болей багацейшыя краіны Еўразвязу. Але іншае пытанне, на якіх умовах. І, дарэчы, тут варта сказаць, што, канешне, наўрад ці афіцыйнаму Мінску удасца звесці усе кантакты, усе перамовы з еўразвязам менавіта да гэтага вось мігрантскага пытання і іншых такіх прыземленых прагматычных пытанняў, як хацелася б гэта Мінску. Але часткай гэтых перамоваў, пакуль што магчымых гіпатэтычных, мігрантская праблема можа быць. І тут, ведаеце, пры тым, што Лукашенко вось кажа, што еўразвяз сам гэтай дамову скасаваў пра
рэадмісію, маўляў, і гэтак далей. І ёсць ўсё ж такі і ў самога Мінска цікавасць у тым, каб вярнуцца да канструктыўнага, так бы мовіць, тону ў гэтых перамовах і, магчыма, нават да пытання аб тым, каб стаў дзейнічаць гэты дагавор пра рэадмісію. Таму што, нагадаю, так, з аднаго боку Мінск тады павінен удзельнічаць у вяртанні мігрантаў, але ж Еўразвяз тады можа даць немалыя грошы, і Беларусь на гэтым можа зарабіць. Я, дарэчы, вось сёння на гэтую тэму размаўляў з украінскім, ці дакладней, украінска-беларускім аналітыкам Ігорам Тышкевічам, дык ён кажа, што, на ягоную думку, беларускія ўлады могуць такую ідэю закінуць, што добра, давайте, вы аплочваеце вяртанне мігрантаў, а мы нават можам і самалёты Белавія даслаць, каб іх на радзіму вярнуць. Таму, калі будзе такі ход, то гэта можна і двух зайцаў забіць, яшчэ і разблакаваць вось гэту паветраную блакаду. Ну, але гэта пакуль яшчэ ўсё віламі па вадзе пісана. Факт тое, што за ваяўнічай рыторыкай Мінска ўжо прасочваюцца такія ноткі прыхаванага запрашэння да дыялогу з Еўразвязам. Запрашэнне да дыялогу, але таксама і зноў-такі скаргі і на Еўразвяз, і нават на ААН. Уладзімір Макей, будучы ў Нью-Йорку, заявіў, што вось, ведаеце, гэта інстытуцыі ААН, іхныя грошы выкарыстоўваліся да фінансавання пратэстаў у Беларусі, і паскардзіўся на тое, што міністр замежных справаў Польшчы адмовіўся з ім размаўляць. Ну вось якраз гэтае расчараванне Макея можа сведчыць пра тое, што Мінск шукае такіх кантактаў, і вось тое, што сарвалася сустрэча з міністрам Рау там за акіянам, гэта вось пэўная такая прыкрасць, відаць, праслізнула у Макея. Таму што насамрэч, тут я хачу яшчэ штрых такі дадаць, Масква ж цісне, і гэтыя 28 саюзных праграмаў, гэта таксама петля. І тое, што вось таямнічыя нейкія поездки Лукашенко ў Москву і доўгія размовы з Путіним, пра што ім могуць сведчыць? Пра тое, што Москва, магчыма, праціскае і пытання размяшчэння вайсковых базаў у Беларусі, і пытання продажу актываў, і пытання канстытуцыйнай рэформы, магчыма, з транзітам улады. І ўсё гэта Лукашенку вельмі мумка, і ўсё гэта яго падштурхоўвае ўсё ж такі да таго, каб пакрысе пасля вось гэта перыяду вайны пачаць шукаць некае ўзаемаразуменне з Захадам. Хоць гэта, канешне, цяпер цяжка, як ніколі. І тым не менш, пасля вяртання вось са сваёй паездкі ў Расію, Лукашенка замест таго, каб выканаць нейкія вымогі Захаду, альбо хоць нейкія істотныя крокі зрабіць, каб перамовы зрабіць магчымымі, наадварот, вось збірае гэту нараду з сілавікамі, акрамя мігрантаў гаворыць зноў пра войскі НАТО ў Літве і Польшчы, дагаварыўся да таго, што вось на тэрыторыі Украіны зноў яго там лагеры, якія павінны рыхтаваць фізычную падрыхтоўку для апазіцыянераў, якія з'ехалі за мяжу. Ну, вось такая рыторыка зноў вінавачвае ўсіх вакол, што яны ворагі. Ну, бачыце, тут таксама ёсць прагматычны разлік. Напрыклад, нейкі час таму Лукашенко нечакана заявіў, што ён хоча на мяжы з Украінай размясціць зенітныя ракетныя комплексы С-400, калі Москва іх дасць. Так вось, зноў жа я гутарыў з вайсковым аналітыкам Александром Алесіным, ён мяркуе, што гэта проста вось гульня на такіх расійскіх фобіях дзеля таго, каб атрымаць гэтыя даўно жаданыя комплексы С-400, а не таму, што такія страшныя украінцы, там іх, кладучы руку на сэрца, авіяцыя далёка у не ў лепшым стане сёння знаходзіцца. Яны самі баяцца, каб Расія праз Беларусь не ударыла па Украіне. Но калі глядзець шырэй, то Лукашенко сапраўды апошнія месяцы асядлаў гэта канька антыукраінскай рыторыкі, пачаў ужо проста словамі і тырадамі расійскай прапаганды на гэты конт, на украінскую тэму гаварыць. І гэта такое падгульванне Маскве дзеля таго, каб для яе быць такім сваім хлопцам. І зноў жа я выходжу на тое, што дачыненні з Крамлём, з Пуціным насамрэч вельмі праблемныя, вельмі дыскамфортныя для Лукашэнкі. Ну, а паколькі супраціўляцца і сварыцца не можа, то адзінае выйсце для яго гэта якраз у максімальнай ступені паказаць, што ён ідзе, маўляў, у фарватары Масквы, што ён яе стратэгічны хаўруснік, і пад гэту марку, каб Масква не надта на яго ціснула і ў прыватнасці не змушала да той самай канстытуцыйнай рэформы, а можа і да транзіту ўлады. Маўляў, я вось вам патрэбны, я незаменны, і калі вы паспрабуеце на некае мяне мяняць, то вы прайграеце.
Сапраўды бачым, вось вяртаючыся да тэмы таксама перамоваў, пра якія праскоквае вось у выказваннях прадстаўнікоў рэжыму пытанне размоваў з захадам, аднак рэальных крокаў для размоваў няма, як мы ўжо сказалі, а другая рэч, што наадварот на захадзе рыхтуюць цяпер, вось стала вядома, што ў кастрычніку бадай будуць прымаць усё ж такі яшчэ адзін пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі, і бачна, што рэжым толькі ідзе на абвастрэнне сітуацыі. Так, тут далёка вельмі справа зайшла ўжо з абодвух бакоў. І беларуская ўлада наламала дроў. Шчыра кажучы, калі б не некаторыя авантурныя крокі Мінска, дык беларускае пытанне ўжо ў еўрапейскім парадку дня адышло б значна далей у тень. Але ж мы згадваем, як у траўні была гэта пасадка самалёта з апазіцыянерам Романом Пратасевічам, потым, пра што мы ўжо размаўлялі, гэты мігранцкі крызіс быў створаны, і такім чынам беларускае кіраўніцтва само плішчом лезе ў гэты еўрапейскі парадак дня, нагадвае пра сябе, і калі ўжо казаць пра украінскі аспект, некалькі гадоў таму на гэтым фоне Лукашенко зарысаваўся такім міратворцам, тут і перамовы ў Мінску, і нарманскі фармат, і тая ж Меркель з Аландам, якая цяпер сышла, тады прылятала, і ён букет ружаў дарыў. Карацей, быў такі зорны час. А сёння ўжо беларускі рэжым стаў такім чыннікам стабілізацыі. Ужо наадварот, усе навокал баяцца, і рэжым цяпер уважаюць за такую пагрозу не толькі рэгіянальнай, але ўжо і агульнаеўрапейскай бяспецы. Так што афіцыйны Мінск сам стварае сабе праблемы ў гэтым кірунку. Ну а з іншага боку, Захад таксама, ён ужо ў каляіне узмацнення санкцыяў апынуўся, ў прыватнасці папярэдні пакет, гэтыя сектаральныя санкцыі, яны звязаны былі якраз з гэтай пасадкай самалёта. Ну і цяпер Мінск, глядзіце, Лукашенко можа і разумее, нават дакладна разумее, што варта было б пачынаць разблакаванне дачыненняў з Захадам, але ён таксама у пастцы апынуўся, таму што ён баіцца адкруціць гайкі ў краіне. І вось гэтыя 13 чалавек, якія падпалі пад вызваленне, пад гэта памілаванне, ну, гэта кропля ў моры. Вядома, што сотні палітзняволеных застаюцца, прычым у брутальных умовах, такіх самых, як вось тыя умовы, пра якія плача беларускае кіраўніцтва, што мігранты ў іх апынуліся. Таксама у пякельных проста умовах сотні палітзняволеных у беларускіх турмах. І тыя ж праваабаронцы, журналісты, за якіх заступаецца Лукашенко, замежных маючы на ўладзе, у Беларусі яны наўпрост за кратамі сядзяць. Таму ў гэтай сітуацыі натуральна казаць, што Захад зараз уздзіме ўгору лапкі і сядзе за стол перамоваў на ўмовах Мінска, не выпадае. Хаця, канешне, праз нейкі час, з аднаго боку, калі ўсё ж такі беларускае кіраўніцтва пойдзе на пэўныя саступкі і пачне нейкую вуду закідаць, а з іншага боку Еўропа, шчыра кажучы, можа трошкі і стаміцца ад беларускага пытання, то ўсё ж такі нейкія кантакты магчымыя. І пра перамовы, магчыма, ўжо пакрысе пачынаюць ісці сёння. Гаспадар Александр, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, быў маім гаспадарства госцем. Гаварылі пра гэтую гістэрыку, па сутнасці, сённяшнюю Лукашэнкі, дзе ён абвінавачваў Захад, у тым, што ён сам, то бок Лукашенка, робіць. Гаспадарства, між тым, на развітання ў гомельскім веткаўскім музеі адбылася старажытная імпрэза «Жаніцьба Коміна». Гэтак называецца архаічны абрад, звязаны з сезонным пераносам цяпла і святла з вуліцы ў хату. Азнаўленне абраду ладзілі гомельская школка бытавога танцу і школка традыцыйных спеваў. Прапануем і вам дакрануцца да спрадвечных беларускіх традыцыяў. Я ж на сёння з вамі развітваюся. Бывайце здаровыя. Па-першае, вельмі цікавы абрад, жаніцьба Коміна, ён уласцівы менавіта для Гомельшчыны, наколькі я ведаю, чым менавіта для заходняй Гомельшчыны. Ну і патанчыць, канечне. Мне здаецца, гэтага цяпер бракуе. Менавіта народных танцаў.
Это очень важно. Это наша традиция, это наша культура. Если мы ее не сохраним, если она исчезнет навсегда, это будет конец всему. Нация не существует без традиции. Дети должны прожить этой живой традицией, этой народной культурой, потому что в стенах колледжа не так это легко сделать, на сцене легко сделать. А когда дети живут этой жизнью, живут вот этой вот устной традицией, тогда они глубже воспринимают и питают ее. Тогда, и, конечно же, им интересно, они с удовольствием это в дальнейшем развивают. И, конечно, очень приятно слушать слова благодарности от них, поскольку это уже часть их жизни. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. А на Белсаце аб'ектыў, агляд галоўных навінаў гэтага панядзелка. Пачынаем. Напружение на мяжы між Беларусью и Польшей. Подобного рода акция, она грозит военным столкновением Белоруссии со странами НАТО. Як з рабочих робять шпіёнаў. Есть такий крот Алексей Грузинов, жихар Гомеля, які з'являються агентом КДБ. Плошчы пераменаў не забараніць. Каб люди не думали, что те, кто за межой съехал, они просто тут живут, ходят на концерты, ці займаются своим жыццём. Не, великая колькасць людей, активистов займаются практичной политикой, как менять ситуацию на Беларуси. У літоўскім сейме зарэгістравалі да разгляду папраўку ў крымінальны кодекс. Прапанову ўзмацніць пакаранне за арганізацыю нелегальнай міграцыі да 20 гадоў турмы. А польскі ўрад заўтра пастановіць ці працягваць надзвычайны стан у мясцінах на мяжы з Беларуссю. Польскія службоўцы кажуць пра сувязь некаторых нелегальных мігрантаў з тэрарыстамі з ісламскага джыхаду з Палестыны і з так званай ісламскай дзяржавы. Усе яны арганізавана едуць праз Беларусь пры спрыянні беларускіх вайскоўцаў і спецслужбаў. Ірына Драфейчук. Короче, гуманитарная катастрофа на границе. Александр Лукашенко нарэшце заўважыў мігрантаў на межах з еўразвязам і нават правёў адмысловую нараду, падчас якой абвінаваціў у міграцыйным крызісе краіны, у якія спрабуюць трапіць уцекачы. Руководство Польши. И они давят на Европейский Союз, заявляя о том, что мы вот выстраиваем какую-то гибридную атаку против Европейского Союза. Крызіс на мяжы працягваецца ўжо некалькі месяцаў. Спачатку найбольш цярпела Літва, пазней актывізаваўся польскі кірунак. Толькі польскія памежнікі з пачатку жніўня зафіксавалі 9400 спробаў нелегальнага перасячэння мяжы з боку Беларусі. Пра гэта падчас адмысловай прэс-канферэнцыі сілавых структураў Польшчы паведаміў кіраўнік міністэрства ўнутраных справаў Мар'юш Камінскі. 1200 чалавек затрымалі і паводле польскіх службаў, прынамсі кожны 10 з іх можа мець дачыненне да тэрарыстычных арганізацыяў. Мы ставим бяспеку нашай краіны вышэй за ўсё. Мы маем гарантаваць бяспеку Польшы і палякам, таму мы дэманструем гэтыя матэрыялы. Яны паказваюць, што тыя, хто штурмуе польскую мяжу, мелі ці маюць кантакты з тэрарыстычнымі арганізацыямі, што сярод гэтай групы ёсць злачынцы. Ёсць людзі, якія ўяўляюць пагрозу для Польшчы, для палякаў і ўяўляюць пагрозу для еўразвязу. Паводле польскіх спецслужбаў беларускія памежнікі пад выглядам лекаў даюць мігрантам, нават дзецям, наркатычныя сродкі, а на мяжы адбываюцца шматлікія правакацыі з беларускага боку. Гэты штурм польскай мяжы.
І гэтаму ёсць доказы. Адбываецца і арганізаваны рэжымам Лукашэнкі. Польскіх жаўнераў правакуюць, страляюць у паветра, цэляцца ў кірунку польскіх жаўнераў, кідаюць петарды, перазараджаюць зброю так, каб польскія жаўнеры гэта бачылі. Przeładowywana jest broń, tak żeby to polscy żołnierze widzieli. Беларуская ж прапаганда актыўна падае інфармацыю, нібыта ў Беларусь мігрантаў выціскаюць праз мяжу з Еўропы. Дзяржсакратар Рады бяспекі Александр Вальфович заявіў на тэлеканале ОНТ, што Беларусь гатовая сесці за стол перамоваў аб праблеме мігрантаў, але, маўляў, гэта Захад арганізаваў праблему, таму менавіта ён і мусіць зрабіць першы крок. Вся стратегія мігрантського кризису зорієнтована на то, як з допомогою шантажа примусить Захад пойти на перемови, у виніку чого, перше, признати дійний білоруський режим, по-друге, відмовитися від санкцій. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, згадаўшы шэраг заяваў беларускіх функцыянераў, адзначае, што на мяжы можа рыхтавацца правакацыя. Все это может говорить о том, что нелегитимные власти Беларуси готовят провокацию на границе. И в ближайшее время можно ожидать прорыва как раз-таки с территории Беларуси тысяч мигрантов с использованием стрелкового оружия и провоцирования военного конфликта на линии границы. Наколькі магчымы такі сцэнар? Таки подобного рода акция, она грозит военным столкновением Белоруссии со странами НАТО, а в этом не заинтересована даже, я бы сказал, не сколько Белоруссия, сколько Россия, которой совершенно не нужна напряженность на своих западных границах. Усе ж спробы беларускага рэжыму перанесці віну за міграцыйны крызіс на іншыя краіны разбіваюцца аб сведчанні беларусаў. Усё часцей у сацыяльных сетках з'яўляюцца фотаздымкі замежнікаў, якія набываюць спальнікі, сродкі ад інсектаў, кусачкі або тэрмаадзенне. Ірына Дарафейчук, Белсат. Змены ідуць у жыццё, прынамсі ў жыццё пенсіянераў. Праз год на дадатак да цяперашняй гэтак званай салідарнай пенсіі мае з'явіцца і назапашвальная. З'явіцца так званае добраахвотнае пенсійнае страхаванне для тых, каму да пенсіі не менш за 3 гады. Падрабязней Валерый Руселік. Айчынныя пенсіянеры ўрэшце дажылі да сур'ёзнага бонусу. Хаця не да бонусу, а да абяцання бонусу. З 1 кастрычніка наступнага года ў Беларусі мае запрацаваць добраахвотнае страхаванне. І вось, паводле міністаркі працы і сацыяльнай абароны Ірыны Касцевіч, наступнае сплочванне назапашаных людзьмі дадатковых унёскаў і мае стацца сур'ёзным бонусам да звычайнай пенсіі. Максімальны працоўны стаж для жанчыны 40 гадоў і 45 гадоў у мужчыны. Пры агульным стажы 40-45 гадоў і аплаце ўнёскаў сярэдняй заработнай платы у сярэднім пенсія будзе недзе 570 рублёў. Вось і падлічым 570 рублёў пенсія ў гэткага пенсіянера з гэткім стажам і заработнай платай з улікам дадатковай назапашанай за 18 гадоў. Гэта 900 рублёў. Гэта сапраўды сур'ёзны бонус. Каб атрымаць гэткую пенсію, працаўнік паводле падлікаў чыноўнікаў мусіць на дадатак да абавязковага ўнёску памерам у 1% ад заробку адлічваць у пенсійны фонд яшчэ і на назапашвальную пенсію да 10% ад свайго заробку. Плюс да 3% будзе абавязаны дадаваць і працадаўца. Вось толькі чамусьці аўтары бонусу ані слоўца не кажуць пра існы стан пенсійнай сістэмы, заўважае эканаміст Ярослаў Раманчук. А гэта і дэмаграфічная яміна, і ўцёкі за мяжу моладзі і бізнесу, і адсутнасць у прадпрымальнікаў рэальнай магчымасці ствараць працоўныя месцы. Жадаючых плаціць усё менш, таму гэта не тое, што людзям дадуць бонус. Асцерагайцеся данайцаў, якія нясуць бонусы, таму што гэта падманы, гэта яшчэ глыбей залезці ў кішэні звычайных людзей, каб потым сказаць: ну, пенсію мы вам дамо $100, а ўсё, што хочаце зверху, тады самі збірайце. Да таго бонусу яшчэ і дажыць трэба, дадае лідарка аб'яднання пенсіянераў «Наша пакаленне» Тацяна Зялко. Вы сначала, пожалуйста, их ложите, а вот если вы доживете, вы же посмотрите, что они творят с этой пенсией. Мы тут добавим, а тут мы не можем, нам все равно надо повышать возраст. Вы на здоровье повышайте, только посмотрите хотя бы среднюю продолжительность жизни. У нас мужчина больше половины не доживают до пенсии уже, а что же будет потом?
Вядома ж, пенсійная рэформа патрэбная, дадае эканаміст Раманчук, але выключна ў звязку з іншымі рэформамі, найперш бюджэтнай і падаткавай. Добрыя пенсіі могуць быць толькі пры добрай эканоміцы. Гэта аксіёма. Для таго, каб пенсіянеры атрымлівалі добрую пенсію, трэба, каб, перш за ўсё, маладых было больш у краіне, каб выдайнасць працы была высокая, каб паступленні ў бюджэт былі стабільна, эканоміка расла. Усіх гэтых чыннікаў Беларусі няма. Ну і вядома ж, як той казаў, варта ўсё-ткі жыць па сродках, дадае лідарка пенсіянераў і сама ў мінулым фінансістка Тацяна Зялко. Бо занадта ж кучарава выходзіць, калі нейкая бабулька, адпрацаваўшы 40 гадоў медсястрою, атрымлівае капейкі, а сілавікі і вайскоўцы ўжо ў 40-45 ідуць на далёка не самыя малыя пенсіі. Давайте мы уравняем пенсии. У нас министры получают огромные пенсии, ничего не вкладывая в экономику. У нас то же самое, у нас развелось силовиков, извините, а нам их столько надо. Мы первые в мире по силовикам на душу населения. Разве а что мы бандитское государство? У нас кроме них воровать некому. Меня только милиция обворовала, больше никто. Больше никогда никто у меня копейки не взял. Абодва эксперты сыходзяцца ў адным. Галоўнае, чаго вымагае назапашвальная пенсійная сістэма, гэта давер грамадзянаў да дзяржавы. Як у вас, шаноўнае спадарства, з гэткім даверам? Валер Руселік, Белсат. Беларусь увайшла ў топ-10 найгоршых краінаў для рабочых. Побач з намі Гондурас, Зімбабве і М'янма. Паводле справаздачы Міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў, правы рабочых парушаюць Полацк, шкловалакно, нафтан і горадня Азот. І сапраўды, куды ўжо горш, затрыманне рабочых у Беларусі ідуць і сёння. Падрабязнасці ў Ірыны Карніенкі. Раніцай ля прахадной беларускага металургічнага заводу ў Жлобіні было шмат аўтазакаў, а ў абед з'явілася інфармацыя пра затрыманне інжынера-канструктара Александра Балонкіна на ягоным працоўным месцы на нафтане. Пра гэтыя выпадкі паведаміў тэлеграм-канал «Вясна-96». Такая разгортваецца кампанія па рэпрэсіям прафсаюзных актывістаў і людзей з прадпрыемств, якія нешта рабілі дзеля таго, каб пераламіць гэту сітуацыю ў наш бок. Днямі сілавікі затрымалі 13 рабочых з горадня Азоту, нафтану, беларускай чыгункі і беларускага металургічнага заводу. Іх змясцілі ў СІЗА КДБ ў гомельскі СІЗА нумар 3. Затрыманыя ўваходзілі ў ініцыятыву «Рабочы рух», якая каардынуе рыхтаванне да агульнанацыянальнага страйку. Паводле Юрыя Рававова, рабочых здалі. Ёсць такі Крот, Алексей Грузінов, жыхар Гомеля, які з'яўляўся агентам КДБ. Спачатку з восені 2020 года працаваў падваравым актывістам, а пазней далучыўся да дзейнасці на прадпрыемстве. Затрыманых рабочых падазраюць у здрадзе дзяржаве. Санкцыя артыкулу прадугледжвае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Шпионят фактически и сдают информацию туда. Нескольких мы выявили, сядут и надолго. Сярод затрыманых былы юрысконсульт нафтану Александр Капшуль. Яго затрымалі на тэрыторыі Расіі і адразу ж перадалі КДБ Беларусі. Актывіст беларускай дыяспоры ў Санкт-Петербурзе Руслан Хазин папярэджвае, што на тэрыторыі Расіі палітуцікачы не будуць у бяспецы. Участились случаи, что людей разыскивают, находят, арестовывают и тайным образом, нарушая все юридические и процессуальные нормы, сразу же вывозят в Беларусь. Ужо цяпер Беларусь адносіцца да краінаў, дзе ўлады перашкаджаюць стварэнню прафсаюзаў, парушаюць правы рабочых на забастоўку і на калектыўныя перамовы, а рабочыя маюць абмежаваны доступ да правасуддзя. Каб Беларусь канчаткова не стала найгоршай краінай для рабочых, актывісты плануюць забастоўку. По пока что, к сожалению, не подтвержденным данным, которые вот у нас мы получили буквально полчаса назад, сегодня водители одного из хлебозаводов города Минска отказались выезжать на маршруты. И это тоже забастовка. То есть мы понимаем, что уже полыхать начинают абсолютно везде, то есть как на том торфяном болоте. Сярод патрабаванняў забастоўкі перадусім вызваленне палітвязняў і правядзенне новых сумленных выбараў. Актывісты разлічваюць, што да пратэсту далучацца каля 30% рабочых. Ірына Карніенка, Белсат. Перамога сацыял-дэмакратаў, параза кіроўнай партыі ды інтрыга, хто стане новым канцлерам. У Нямецчыне прайшлі выбары ў парламент, Бундестаг. Выбарчая камісія абвесціла папярэднія вынікі. Што гэта азначае для нашага рэгіёну, раскажа Міхаіл Прановіч.
Хто ўзначаліць урад, усё яшчэ не ясна, але адно можна сказаць дакладна. Гэтыя выбары сталі правалам для кіроўнай партыі Нямецчыны. Паводле папярэдніх звестак, хрысціянскія дэмакраты набралі мінімальную колькасць галасоў за ўсю сваю гісторыю, крыху больш за 24%. Перамогу на выбарах у новы склад Бундестагу атрымалі сацыял-дэмакраты на чале з Олафам Шольцам. Яны набралі амаль 26% галасоў. Выбарнікі выказаліся гранічна ясна. Яны вызначылі, хто павінен сфармаваць наступны ўрад і ўмацавалі 3 партыі: сацыял-дэмакратычную партыю, партыю зялёную і свабодную дэмакратычную партыю. І такім чынам мы атрымалі бачны мандат, які сфармулявалі грамадзяне нашай краіны. Нягледзячы на перамогу СДП, лідар хрысціянскіх дэмакратаў Армін Ляшэт усё роўна балатуецца на месца канцлера. Палітолагі лічаць, што шансаў у яго значна менш, чым у Шольца. У нас яшчэ няма канчатковых вынікаў, але мы ўжо дакладна можам сказаць, што не будзем імі задаволеныя. Нягледзячы на тое, што ў партыі зялёных у траўні быў самы высокі рэйтынг у Нямецчыне 28%, на выбарах яны набралі крыху менш за 15%, але месца ў кіроўнай кааліцыі зялёным практычна забяспечанае. Гэта свята для нашай дэмакратыі, нават калі вы паглядзіце на ўвесь свет. Мы можам свабодна пайсці на выбары ў такі цудоўны і сонечны дзень. Кожны можа вырашыць для сябе, за каго аддаць свой голас, а затым разам умацаваць нашу дэмакратыю. На гэтых выбарах улічваецца кожны голас. Як сыход Ангелы Меркель і перадзел нямецкага парламенту паўплываюць на далейшую палітыку Нямецчыны. Что ты делаешь как новый немецкий лидер, да, если у тебя нет внешнеполитический опыт? Ты попробуешь, да, формировать, во-первых, хорошие отношения с мировыми лидерами, как Путин и Джо Байден. Да? Это во-первых. Да? И это значит, что все другое, да, Украина, Беларусь и другие вопросы, да, это нет приоритета. Нет сейчас. У сваю чаргу нямецкі гісторык Александр Фрейдман у інтэрв'ю радыё «Свабода» адзначыў, што Нямецчына мае цесныя сувязі і супольныя эканамічныя інтарэсы з Расіяй. Ды Ангела Меркель лічыла Беларусь сферою ўплыву Расіі. Пры новым жа ўрадзе палітыка Нямецчыны будзе менш прагматычнаю. Михаил Пранович, Белсат. Штодня ў Беларусі рэкордныя лічбы новых выпадкаў і смерцяў ад каронавіруса. Медыкі заклікаюць людзей вакцынавацца. На афіцыйнай старонцы Мінздароўя апублікавалі адрасы пунктаў вакцынацыі, а таксама электронную рэгістрацыю на прышчэпку. Прышчапіцца ад каронавіруса можна ў паліклініках і шпіталях, у адмысловых пунктах у гандлёвых цэнтрах, на прадпрыемствах, на чыгуначным вакзале і нават у метро. На сёння толькі 1 з 6 беларусаў прышчэплены ад каронавіруса, крыху больш за 1,5 мільёна. Медыкі адзначаюць, што амаль усе, хто захварэў на COVID-19 і знаходзіцца ў цяжкім стане, не прышчэплены. Месцаў для хворых не хапае ў больніцах і паліклініках чэргі. За апошнія сотні ў Беларусі зарэгістравалі амаль 2000 новых выпадкаў COVID-19. Больш за 1200 чалавек ачунялі. Паводле афіцыйнай інфармацыі памерлі 10 асобаў. Сталічная плошча пераменаў у дварах вуліцы Чарвякова стала для мінчукоў культавым месцам, славутая сваімі вечаровымі імпрэзамі ды смеласцю жыхароў, якія супрацьстаялі міліцэйскаму садызму. Жыхары плошчы пераменаў, гэта ў тым ліку Сцяпан Латыпаў, беззаконна асуджаны на 8,5 гадоў калоніі, і забіты пры ўдзеле міліцыі Роман Бандарэнка. І двор, які стаў сімвалам еднасці, зрабіўся прыкладам для нашых суседзяў. У Варшаве з'явілася плошча пераменаў, аднайменная Менскай, што на вуліцы Чарвякова, і вядомая самаарганізацыяй і актыўнасцю мясцовых жыхароў, напрыклад, абаронаю муралу з выяваю дыджэяў падчас беларускага мірнага пратэсту. Шмат разоў чула ад людзей, з якімі камунікавала для свайго праекту, пра беларусаў і беларусак, якія жывуць у Польшчы, што няма такога месца ў Варшаве, дзе ўсё засяроджана на Беларусі. Тут усталявалі скульптуру беларускай літары «Унескладовая» аўтарства Натана Крышка і Манікі Орпік, адкрыццём якой і пачынае жыццё гэтае месца. Таксама адбыліся дыскусія з Беларуссю і канцэрты.
ten symbol właśnie jest niezrozumiały dla większości. Гэты сімвал незразумелы большасці палякаў, але беларусам зразумелы знак. Вось нехта скажа: гэта літара моя, з верай у тое, што культуры разам суіснуюць, і з гэтага нешта можна ўзяць. Каб людзі не думалі, што тыя, хто за мяжой з'ехаў, яны просто тут жывуць, ходзяць на канцэрты ці займаюцца сваім жыццём. Не, вялікая колькасць людзей, актывістаў займаюцца практычнай палітыкай, каб мяняць сітуацыю на Беларусі. Зараз ёсць магчымасць пазнаць адзін аднаго. Пазнаць, дзе мы сутыкаемся па гісторыі, што ў нас агульнага. Гэта вялікая гісторыя, мы павінны яе ведаць. І гэта вось такія хабы, яны вельмі добра могуць гэтаму спрыяць. Паводле задумы, плошча пераменаў у Варшаве мае, як і Менская, яднаць беларусаў для культурніцкіх сустрэчаў і пошуку магчымасцяў дапамогі зняволеным суайчыннікам. Марыля Дакуцька, Белсат. Катерину Андрееву и Дарью Джульцову, осужденных за профессийную деятельность, номиновали на премию «Журналист года» на наибуйнейшем журналистском фестивале у Европе «При Европа». Кандидатура Катерины и Дарьи вылучила польское телебачение. Инициативу подтримали каля 200 представников медиа с Беларуси, Украины и Литвы. Тым часам палітзняволеная Марыя Калеснікава стала лаўрэаткай прэміі Вацлава Гавала. Узнагароду ад яе імя атрымала сястра Тацяна Хоміч. Я заклікаю вас звярнуць увагу на тысячы людзей, палітзняволеных і іншых, каго пераследуюць паводле палітычна матываваных справаў і хто цяпер застаецца ў турмах. Толькі таму, што яны сказалі тое, што думаюць. Калі вы не хочаце, каб Беларусь пераўтварылася ў гулаг, мы павінны падтрымаць беларускі народ. Минский районный суд агучыў канчатковы вырак у крымінальнай справе Марыі Калеснікавай і Максима Знака. Марыі прысудзілі 11 гадоў калоніі агульнага рэжыму, Максиму 10 гадоў узмоцненага. Нібыта за заклікі да дзеянняў супраць нацыянальнай бяспекі, змову з мэтаю захопу ўлады і стварэнне экстрэмісцкага фармавання. Гэта ўсе навіны, але не пераключайцеся. Праз момант размова дня Віталя Цыганкова. Абмяркуем, чаму за арганізаванай масавай нелегальнай міграцыяй з Беларусі ў Еўразвяз тырчаць крамлёўскія вежы. З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.